Можа толькі спецыялісты ведаюць, што гэта там найбуйнейшых фестывалях удзельнічае беларуская дакументалістыка. І гэта не з'яўляецца, можа быць, для кагосьці і для большасці, абсалютнай большасці нейкім важным аргументам. І гэта проста, я думаю, ідзе такого пакуль што недаразвіцця Беларусі як дзяржавы, як разуменне, што такое беларуская культура, навошта это все. А в комплекс гэтых культурных падзей, культурнага проста нейкай прэзентацыі краіны дакументалістыка займае вялікае месца. Па адной такой прычыне, што гэта можа быць, калі гаварыць пра сферу кіно, гэта можа быць адзіная такі від кіно, які можа фінансавацца прыкладна, хаця прыкладна на ўзроўні міжнародным. То есть я хочу сказаць, што дакументальнае кіно ў гэтым выпадку яно можа быць канкурэнтным. Справа за малым, за свабодай, за разуменнем, што няма нейкіх забароненых тэм. І все, і некалькі гадоў такой свабоды, хаця б такой, як ёсць у расійскім, напрыклад, Міністэрства культуры. І ніхто не асабліва не кантралюе ні тэматычна, ніхто не кантралюе, колькі ты дзён здымаеш, а проста выдзяляюцца нейкія сумы нейкім студыям. І робяць людзі тое, што як могуць. У беларускім варыянце гэта няма, потому што калі на дзяржаўных студыях існуе заказ і ідзе кантроль за тэмай тэматычнай, гэта абмяжоўвае і выкідае адразу за межы все праблематычныя нейкія сітуацыі. То есть можна казаць пра тое, што дакументалістыка яна існуе як від кіно, якое базуецца в асноўным на праблемах і сацыяльных, чалавечых праблемах. А калі ёсць такая думка, што праблем няма, ці праблемы гэта не характэрныя, ці проста гэта трэба памаўчаць, гэта першая такая прычына, па якой беларускае дакументальнае кіно яно не можа быць так шырока прадстаўлена, як нам это б хацелася. Таму што тое, што мы кажам, што яно прадстаўлена, і гэта мы таксама ёсць такой момант лукаўства, таму што на асноўнай фестывалі беларускае кіно патрапляе дастаткова рэдка. Оно проста ў параўнанні з мастацкім кіно трапляе часта. Мастацкае кіно наогул нікуды не трапляе і не можа, в прынцыпе, трапіць за сваёй цяперашняга стана, як і рэжысуры, так і ўсё астатняе. І калі я кажу, што была эта свабода, я думаю, што можна было бы казаць пра тое, што чаму проста не хапае па нейкіх іншых прычынах. Пакуль што я бачу першую. Свабода не толькі тых людзей, якія працуюць на дзяржаўных студыях, але свабода, якія працуюць не самастойна. Самастойна людзі, якія працуюць на Беларусі, яны, хочуць таго не хочуць, яны таксама сябе абмяжоўваюць у нейкіх абсалютна ясных і канкрэтных мэтах, таму што на гэтыя мэты можна знайсці грошы, на гэтыя мэты яны грошы шукаюць, знаходзяць, але яны ўжо абмежаваны тэматычна, яны абмежаваны. Это барацьба за дэмакратыю, свабоду, тую самую і так далей. Са зроку выпадаюць асноўнае, што робіць любой від кіно мастацтвам, я кажу толькі пра кіно, гэта выпадаюць чалавечыя гісторыі. Калі мы паглядзім на беларускія фільмы апошніх гадоў, то яны больш за ўсё расказваюць нейкія абстрактныя ці проста шырокія карціны. Але вельмі мала чалавечых гісторый, мала прыватных гісторый. У лепшым выпадку гэтыя гісторыі расказваюцца з боку чорнага, калі людзі бедныя, несчастныя, забітыя, пакрыўджаныя і так далей. Але ёсць мноства іншых гісторый. Мне спамінаецца адразу літоўскі фільм пра тое, як рэжысёр здымаў у анкалагічным дзіцячым дыспансары. Калі гэты фільм быў запатрабаваны ва ўсім свеце і прынёс аўтару сусветнае імя, я б не жадаў быць на яго месцы, таму што ён здымаў свайго сына, які трапіў туды. Але тым не менш. У нас эта праблема можа і больш вастрэйша, чым у Літве. Але мы не рызыкнулі. Апошні фільм, які там, я помню, здымалі, это быў фільм Басава гадоў 15 назад, і гадоў 20 назад здымалі студэнты. Все, больш мы не рызыкуем на гэтыя тэмы. Не то, што я думаю, што это недазволенае, проста мы на гэта не звяртаем увагі. Вот такія тэмы і мноства іншых тэмаў, чыста, я кажу, яшчэ раз паўтараю, чалавечых, калі праяўляецца нешта такое, што робіць фільм некай з'явай,
у нас амаль што няма. Менавіта вот такі вот стан нашего кіно. Як яго ацаніць, высокі ці нізкі, гэта размова пра крытэрыі. Я думаю, што ён дастаткова нізкі. За редким выключением, нават не аўтара, я б сказаў, а некаторых аўтараў, некаторых фільмаў, некаторая незапатрабаванасць этой прафесіі, можна сказаць, моцна незапатрабаванасць этой прафесіі, не так, як на Захадзе. На Захадзе, калі ты прыязджаеш в кінашколу, велізарны конкурс, у нас гэтых конкурсаў па сутнасці няма. Я думаю, што это таксама прычына, што сюды незапатрабаваныя людзі былі в свой час, і з тых, хто ёсць, яны як могуць, так і працуюць. Ідэальных умоў ні адной краіне няма, ні ў Македоніі, ні ў Польшы, але раняцца нам, напрыклад, з той самай Польшай ці з той самай Расіі немагчыма. Не таму, што мы меншыя па меру, а проста таму, што ў нас іншая псіхалогія і, канешне, у нас адна кінашкола, якой зусім мала гадоў, а ў іх некалькі, людзі ў іх працуюць вельмі актыўна, увесь час новыя імёны. І канкураваць з імі абсалютна я не ведаю як. Нават, то есть на ўзроўні вельмі канкрэтных, так сказаць, самародкаў там. Вот чалавек з'явіўся раптам, ён все склалася, здольны, і ён можа эту прафесію атрымаць. В 21 стагоддзі это можна ўжо сказаць, што кіно становіцца ісці стала мастацтвам, што ў гэтым мастацтве ёсць такія віды мастацтва, на якія менш звяртаюць увагу, як анімацыя і дакументальнае кіно. Але стан дакументалістыкі вызначае стан мастацкага кіно ў свеце, ігравога кіно. Не будзем казаць пра мастацкае, таму што заўсёды так было. І зараз, калі паглядзець, напрыклад, множства фільмаў, якія ідуць на самых вышэйшых фестывалях, а это значыць, якія прыцягваюць увагу, гэта фільмы, якія вельмі блізка стаяць да дакументальнага кіно. Мы все разумеем, што это павінен быць сюжэт, што павінен быць нейкі канфлікт, што павінна быць нейкая, щоб это было цікава. Так, як літаратура ставіць задачі. Вазьміце лепшыя фільмы апошніх гадоў у свеце, напрыклад. Гісторыя кітайскай сям'і, якая ездзіць за 1000 ці за 2000 кіламетраў на ўзбярэжжы Ціхага акіяна, працаваць на нейкай фабрыцы. Там яны жывуць нейкім катуху, тут же працуюць, тут же жывуць. І толькі пад новы кітайскі год яны едуць праз весь Кітай дадому, там, дзе іх дзеці, дачка, значыць, уже дарослая, якая праблемная, падлетак такі. І вот гэтыя людзі, маладыя людзі, назіраюць за гэтай сям'ёй. Яны пачынаюць гэты фільм здымаць, яшчэ не разумеюць, што такое дакументальнае кіно. Яны зробяць пастановачныя нейкія сцэны. Але потым, паколькі яны доўга гэта здымалі, гэтыя людзі прывыклі да іх. Яны адкрыліся перад іх, яны перасталі саромецца. Эта дзяўчына крычала ў камеру: здымайце, здымайце, мне на ўсё роўна. І яны пачынаюць расказваць гісторыю, з якім мы бачым сучасны Кітай, які перамяшчаецца 140 мільёнаў туды і назад, перамяшчаецца на тых цягніках. Гэтыя заводы, якія завальваюць Еўропу і Амерыку всімі гэтымі рэчамі кітайскімі. І гэта традыцыйная вёска са всімі праблемамі, і гэта несчастная сям'я, якую это... І мы бачым на вакзале, там 150 000 чалавек стаіць. Дзе такое мы бачым? І вот адзін кадр паказвае, і мы бачым, што такое Кітай. І таму гэта хорошае кіно. Это здаецца, што 1, 2, 3 можна там такіх тэм знайсці і ўсё. Але калі няма мажлівасці, калі няма цікавасці, так і няма разумення, што такое асаблівасці гэтага віда кіно дакументальнага. Тэлевізійнае кіно — это такое прыкладное прафесія, якую валодаюць, і трэба ўмець валодаць, там энная колькасць рэжысёраў. Вот. У мяне іншая цікавасць да жыцця. І не таму, што я, напрыклад, можна сказаць, я больш таленавіты, ці не ў гэтым справа. Проста мы выбралі за розныя метады даследавання жыцця. Мой метад патрабуе, я скажу так, нават не столькі грошай, часу. Много часу на здымкі, много часу на монтаж, много часу на пошук тэмы. Тэлевізійны рэжысёр, я іх всіх паважаю, але яны не маюць, менавіта за гэта іх паважаю, што яны не маюць такіх мажлівасцей, яны вымушаны ехаць на 3 дні, на тыдзень максімум, і рабіць тут жа праз тыдзень нейкі прадукт, як называюць, выдаваць яго. Я думаю, што, вяртаючыся к таму, што я казаў у пачатку,
Калі была асноўная цікавасць на чалавечай гісторыі, і перад рэжысёрамі стаяла задача расказваць менавіта чалавечай гісторыі, гісторыю чалавечага жыцця, это был бы тупик для многих режиссеров. Они не ведали, что браться. Як вельмі просто взять фильм, зняць про архітэктара, ці про некага яшчэ чалавека, які жыў ці жыве. Ну, это можно, это есть. А попробуй найди гісторыю чалавечую, гавары, проникни туды. Чалавек, які займаецца кіно, ці літаратурай, ці гэта, яго павінна быць адно. Яго павінна быць нешта, што ён хоча сказаць. То есть, калі у яго ёсць што сказаць, тады і тэма пад яго знаходзіцца. Калі яго няма што сказаць, ён бярэцца за выпадковыя тэмы. Як хтосьці сказаў, дзякуй Богу, я дажыў до того часу, калі тэлебачанне зараз уже не актуальнае. Я, з аднаго боку, таксама радуюся, што тэлебачанне, якое сапраўды стала нечым страшным, становіцца неактуальным. А з другого боку, напрыклад, тое, што кожны можа быць рэжысёрам, быццам, я ўжо казаў пачатку самым, што это з'яўляецца, з аднаго боку, добрым момантам, а з другого боку, гэта звычайная рэч, што людзі, якія маюць камеры, якія маюць інтэрнэт, якія маюць на YouTube это ўсё, яны трапляюць у вялізную армію такіх кінааматараў. А кінааматары – это страшнейшая з'ява для кіно. Калі гэты кінааматар ідзе ў прафесійнае кіно. Это графманства ва многіх выпадках. І вот все, што звязана, можна параўнаць зноў з самай літаратурай, это агульная колькасць графаманаў, якія зараз, напрыклад, для дакументаліста вельмі важна трапіць на фестываль. І маса, мне людзі, якія арганізуюць фестывалі, часам кажуць, што стала цяжка вельмі працаваць. А ў іх там брыгада, ну колькі, 5 чалавек, у іх там 3000 дыскаў. Яны сядзяць і глядяць. Калі ён будзе глядзець іх па 3-4 фільмы, яму трэба цэлы год глядзець. У дзень. 3-4 фільмы ў дзень, ну 10. Яму цэлы год трэба глядзець. Не глядяць яны цэлы год. Само сабой, яны пачынаюць так. Тык-тык, тык-тык, тык, у бок, тык-тык, у бок. І, канешне, для людзей, якія сапраўды часам хочуць прорвацца, часам это вырашальная падзея. Вы яе проста выкідаюць. Але з другого боку, людзей, якія займаюцца прафесійна, гэта відаць адразу. Там дастаткова 3-4 хвілін. Гэта, дарэчы, робіць больш, абавязвае рэжысёраў, больш адносяцца строга да того, што ты робіш, каб сапраўды першыя 3 хвіліны былі такія, каб яго не выкінулі, гэты фільм. Зараз час пытальнікаў, мноства пытальнікаў. І я казаў, што ва ўсім свеце тэлебачанне, якое эфірнае, яно фінансуе дакументальнае кіно. Калі з аднаго боку мы ўсе не любім тэлебачанне, але і часам жадаем, каб яно проста хутчэй рухнула, яно это адбываецца. З другого боку, для дакументаліста гэта можа быць проста катастрофай. Просто катастрофай, таму што знікнуць мажлівасці падтрымкі. Таму гэта трывожны час. Трывожны час, і можна так себе супакойваць, што пакуль гэта ўсё яшчэ не ў разных формах. Інтэрнэт – это тое, што зараз дае мажлівасць сапраўды знайсці ў некаторых выпадках тэму сабе. Але, як мне здаецца, тое, што ўжо трапіла ў інтэрнэт, оно становіцца нейкім уже зусім, так сказать, даступным. Трапляе нешта такое больш паверхнаснае, то есть тое, што на паверхні. І таму яно ў многіх выпадках проста не цікава. То есть інтэрнэт, ён дае шмат досведу, але ён пакуль што не дае мажлівасці зарабляць грошы. Наконт таго, што там качаюць з торрентаў фільмы, нельга быць крыўдаваць на інтэрнэт, таму што гэта яшчэ адзін спосаб, калі людзі цябе глядзяць. Дакументаліст, ён становіцца перад тупіком заўсёды. Это тупік калісьці вызначыў Кіслёўскі. Калі Кіслёўскі, ён быў дакументалістам доўгія гады, пад 40, ён сказаў, што я сыходжу з дакументальнага кіно, таму што я зайшоў да мяжы. У дакументальным кіно, напрыклад, нельга расказаць мноства тых чалавечых гісторый, пра якіх я много раз сёння казаў, напрыклад, пра каханне. Як паказаць каханне ў дакументальным кіно?
абсолютна немажліва. То есть можна, ёсць рэдкія прыклады, але это все вельмі пад вялікім пытаннем наконт натуральнасці, это все і патрэбнасці, і мажлі. І таму наступае час, калі рэжысёр ён павінен, каб рухацца далей, яму трэба далей ісці. Куслёўскі пашоў далей, это якраз самы яскравы прыклад класічна сусветнага ўзроўня рэжысёра, дакументаліста, які пашоў у ігравое кіно і за 15 гадоў стаў абсалютным класікам і памёр 54 гады. Это абсалютна яшчэ малады чалавек. Вот. Сергей Дворцевой, які апошні фільм зняў, адзін з самых вялікіх такіх зорак дакументальнае кіно Расіі апошніх 90-х і нулявых гадоў, так скажем. Ён апошні свой фільм дакументальны зняў у 2004 годзе у Маскве, называўся фільм «У темноце». Пасля этого ён зрабіў толькі адзін ігравы фільм «Тюльпан», у якім выкарыстоўваў все тыя напрацоўкі дакументаліста, што у яго былі за гэтыя 10 гадоў. І зараз, наколькі ведаюць, ён здымае, ён шукае ўсё яшчэ грошы на новы фільм, але цяжка нешта, ён знік, і вельмі шкада. Ёсць іншыя прыклады, той Віктор Касаковскі, які і не хацеў, і не хоча, і не будзе, як ён кажа, будзе здымаць мастацкае кіно ці ігравое кіно. Вот. Так што это розныя прыклады ёсць. Ён кажа, што мы самадастатковыя. Я таксама часам думаю, што не варта траціць сілы на такое непэўнае мастацтва, як ігравое кіно, таму што яно ўсё уходзіць у больш дзіцячыя формы, то есть формы «Аватара» і падобных фільмаў за вялікія грошы, якія нам недаступны, і вельмі з канкрэтнай аўдыторыяй глядацкай. Можа быць, прасцей рабіць сапраўды дакументальнае кіно, якое можа быць элітарным, якое не бачаць усе. Ёсць, можа быць, дзесяткі-тры людзей, якія, я ведаю, 15 гадоў, яны прафесіі існуюць, яны ў розных краінах. Але многія ідзе міграцыя, калі яны старэйшыя становяцца пад 50, пад 40 гадоў, пад 45, вот так, сыходзяць у ігравое кіно. І гэта такая з'ява масавая. Нацыянальнае кіно – гэта кіно, якое расказвае мясцовыя універсальныя гісторыі. Менавіта мясцовыя, то есть гісторыі людзей, які жывуць на канкрэтнай тэрыторыі ў канкрэтны час, але якія носяць, зноў жа слова, это паўтараю, універсальны характар. Калі гэта будзе не насіць местачковы, вузка спецыяльны характар, такія патрэбна і спектаклі, і фільмы, і праграмы, і все такое для асветы. Это павінна быць як хроніка, это павінна быць як падзеі часу, это павінна быць для даследчыкаў, для людзей, якія заўсёды будуць хацець ведаць больш, чым іншыя. А тое, што нацыянальнае, сапраўды нацыянальнае, гэта гісторыя на аснове нашай гісторыі, ці наша сучаснае жыцця, ці нашых сучасных праблем, якія носяць універсальны характар. Тады гэта будзе ўспрымацца ў свеце як беларускі нацыянальны фільм. Калі ён не будзе насіць універсальнага характара, это будзе выклікаць ацэнку, хто дае. Іншыя выклікаць будзе смех. Я бачыў гэта, я кажу не проста так. Я некалькі разоў быў на вялізных фестывалях, калі так адносіліся, напрыклад, да малых балканскіх народаў. Калі рэжысёр быў настолькі дурны, што в самім фільме заяўляў, што это еўрапейская з'ява яго фільм. Сядзелі нейкія там балканскія бабкі, ці это все, і это ці інтэлектуалы нейкія там пракураныя, і не спрачаліся пра нешта такое сваё, такое нецікавае, але абсалютна правінцыйнае, і гэта выдавалася за нейкую з'яву, як быццам это еўрапейскага характару. Зразуменне, што такое, то есть тое, што базуецца на цікавасці да свайго, праз прызму толькі з беларускімі вачыма на свае падзеі, але універсальнага характару. Што такое універсальнасць такая? Напрыклад, глобальная катастрофа Чорнобыль. Ні аднаго нармальнага фільма. 30 гадоў прайшло, ні аднаго нармальнага фільма. Не толькі ў нас, нідзе. Пошласці ці проста нейкую пахабшчыну, як робяць зараз там і на Захадзе, і ці ў Расіі. У лепшым выпадку ніякія фільмы. Значыць, так. Але гэта не асэнсавана. Не асэнсавана, напрыклад, сталіншчына, так як трэба, як румынскае кіно паднялася на чым?
5 гадоў назад яны пачалі мусоліць чаўшэсаўскія тыя часы. І гэта выклікала чамусьці, выклікала такую цікавасць на такіх вялізных фестывалях. Яны нешта зачапілі тое, што ёсць ва ўсіх краінах, і разумелі ўсе людзі, якія глядзелі гэтыя фільмы. Паговорили мы сёння пра Лазніцу, там фільм па Быкаву. Я так зведаючы, не просто так, а ведаючы эту ситуацию знутры, я ведаю, што это не быть нацыянальны беларускі фільм, ён не можа быць. Лазніца сам, хоць радзіўся ў Барановічах, ён ніякі, конечно, не беларус, і не ўспрымае сябе, і не адчувае, і смеецца на это, калі там хто-то, якія дурні пішуць пра это. Стокі дурняў кругом, я не знаю, ці спецыяльна, ці сапраўды дурні. Это не будзе з'явай беларускага кіно па адной той прычыне, што это не белорусский фильм. Это не белорусский фильм. Ни по настрою, ни по этому. Але он доказывает, что такие темы, коли это зроблено автором, и які цікавы автор, и значит наши темы, наши письменники могут быть запропаганы на самым высоком уровне. Какие еще доказы треба? Может быть, треба зрабіць было тыя фільмы ці тыя літаратурныя творы, якія сапраўды неслі вот гэты удар, так скажем, по твару в той Европе, и она бы это и глядела, потому что коли ее не бьют, ці просто ее потыкают, как те самые несчастные сербы прокуранных, значит, кабинетах, тады она за их смеется. А коли, может быть, дают часом так отмашку, так и вот, например, роля, сапраўдная роля цивилизованной Европы у час Другой сусветнай войны. Самое главное. Знову я буду казаць пра чалавечай гісторыі. Неважна, дзе яны, Папуа-Новай Гвінеі, ці дзе-небудзь у вёсцы пад Прыпяццю. Адбываецца такая падзея, калі это зроблена так, як это рабіў там Бергман, напрыклад, калі там адбываюцца такія падзеі, такія важныя для чалавека рашэнні, калі паднімаюцца такія важныя вечныя тэмы, як там адносіны да смерці, адносіны да свайго месца, адносіны да цяперашняй вот этой страшнай новай міграцыі народаў, якая памяняе твар і Еўропы, і света, і Амерыкі, і Расіі, і Беларусі, ўрэшце рэшт. Калі это все адмахивается, трэба дэмакратыя, паліткарэктнасць, это такое. Калі гэтыя тэмы раптам падымаюцца, і хто это робіць не прымітыўна, а робіць з разуменнем гэтых всіх праблем і пошукаў нейкіх адказаў, то это ёсць універсальныя характары. Менавіта тое, што на нашай тэрыторыі, з нашымі людзьмі, што мы таксама не на задворках, а живем такими вялізнымі праблемамі сусветнага характару. Это і будзе считацца як беларуская нацыянальны фільм ці твор. Вось. А калі у чалавекаў не хапае, у людзей, якія займаюцца таленту, здольнасцей, там, досведу, і проста не той час жывуць, ну тады нічого не зробіш. Тут нічого вже не зробіш. Як бы мы ни крутиліся, мова гэта знак. Гэта знак. Просто, а ў нашым выпадку людзі, якія разумеюць значэнне мовы, яны разумеюць значэнне нацыянальнага. І яны павінны разумець значэнне універсальнага. Таму што універсальнае і нацыянальнае, оно вельмі звязана, таму што гэта чалавек, значит, ведае розніцу. Калі ён не ведае розніцу і блытаецца, значит, ён не можа. Для этого ему трэба элементарныя рэчы, по крайней мере, не то, што размаўляць, а паважаць гэта. І выкарыстоўваць гэта. Чалавек павінен аформіцца. Ён аформіцца як у сваёй сям'і, ён павінен аформіцца як сын, як бацька. Ён павінен таксама аформіцца, як ён грамадзянін, калі ўжо не па нацыянальнасці, хаця бы як грамадзянін Беларусі. Хай ён будзе хоць кітаец, але ён будзе грамадзянін Беларусі, які будзе паважаць эту мову і, па крайней мере, не будзе пляваць на яе. Это абсолютно. Но калі, напрыклад, доходит до того, что там рэпетыцыі ўсе Павловский театр идут на русской мове, я разумею, что так легчей. Але вот большего образа, ненатуральности ситуации тяжко знайсці.
І все наші непоспехи у культуры, яны менавіта за гэта, потому что мы глыбока несчастны, маленькі, забіты правінцыяльны народ, які не зразумеў, хто ён такі і што ён такі. Калі сам народ не зразумеў, то чалавека, які належыць да этого народа, ён не разумее гэта. Это все, это нема допуску ні да нікого багацця. Я кажу толькі пра культуру, я кажу толькі пра гэта, а не пра што іншае. Да што тут гаварыць? Хто што тут на рускай мове зрабіў? Я заўсёды, людзі, якія так адносяцца і якія нават не гавораць, хітрыя людзі не гавораць пра гэта, але я адчуваю, як яны адносяцца да беларусаў, да беларускасці, да беларускай мовы. Я заўсёды гніласць бачу. Вот эта гніласць, яна і ёсць гніласць. І гэты для чалавек будзе інтэлектуалам, все такое, але для мяне гэта знак. Калі я бачу адносіны гнілы, значыць все. А гнілы, значыць гнілы. Гнілы гніе. Без следа. Ненармальная ситуация, калі ўлада падзяляе, напрыклад, розных людзей, там, мастакоў, напрыклад, на лояльных, на нелояльных, честных, нечестных и так далее. Это страшная абсолютно ситуация. По одной такой причине, что эта позиция, она падзяляе людей на розныя і варожыя лагеры. Калі там держава заказывает тебе разгромить оппозицию, идти разгромить не конкретного человека, это люди не мають адносин ні до літератури, ні до мистецтва, ні до кіно. Это люди іншая, это інша професія. Тое самае Мікеланджело ці Рафаэль, яны не служылі, але яны працавалі за грошы мецэнатаў, ці папы, ці яшчэ каго, але яны выконвалі пры поўнай свабодзе. У іх было, конечно, заданне напісаць, напрыклад, там «Тайна вечеря» там, і так далей, але ім ніхто не указваў асабліва. Мастак заўсёды павінен быць супраць улады, ён павінен стаяць асобна, ён павінен шукаць такія мажлівасці, каб быць незалежны ад этой улады. Ад любой улады, незалежнай. Таму што гэта, просто прынцып. Просто прынцып, вот і все.